Я вальмікі муни пасярод акіяна я бачу выпрабаванне адпачень, якое мусю пераадолець Гануман пад уплывам шані. Ён паказаў цярпенне, самаразуменне і рашучую прыхіленасцю прыняцці рашэнняў. Гэты раздзел вучыць вернікаў адвагі і прысвячэння сваім абавязкам. Палаві, як ціхі вецер з гары, майнака яго адвага. Ён не стыняецца ў выкананні заданняў рамы, у святле навучання ў шані церпенне, абавязак шлях. Палаві, як ціхі вецер з гары, майнака яго адвага. Ён не стыняецца ў выкананні заданняў рамы, у святле навучання ў шані церпенне, абавязак шлях. Хоць майнакуду прапановаў адпачынак, верны слуга не стыніўся. Выпрабаванні, што прыходзяць у перыяд шані, ён сустрэў з адвагай. Палаві, як ціхі вецер з гары, майнака яго адвага. Ён не стыняецца ў выкананні заданняў рамы, у святле навучання ў шані церпенне, абавязак шлях. Ён паказаў павагу, выканваў загады і не стыніўся, пакуль не дасягнуў мэты. Урок шані, Церпенне і прыхільнасць да абавязка. Палаві, як ціхі вецер з гары, майнака яго адвага. Ён не стыняецца ў выкананні заданняў рамы, у святле навучання ў шані церпенне, абавязак шлях. Палаві, як ціхі вецер з гары, майнака яго адвага. Ён не стыняецца ў выкананні заданняў рамы, у святле навучання ў шані церпенне, абавязак шлях. Хоць прыйшоў заклік да адпачынку, ён не пакінуў свайго абавязку. Калі вернікі будуць прытрымлівацца гэтых якасцей падчас перыяду шані, яны змогуць пераадолець любую нягоду.